Яшчэ одна ахвяра огню. У Гомелі при пожары загинул мужчына. Гаспадыню кватэры атрымалася выратаваць. Трагедыя адбылася на выходных у шматпавярховцы на проспекте Кастрычніка. Пасля прыбыцця до месца выкліку першых падраздзяленняў МНС з акна двухпакаёвай кватэры на трэцім паверсе ішоў дым. 90-гадовая гаспадыня жыла тут разам з 62-гадовым сынам. Яго тело знайшлі ў адным з пакояў. У суседнім у непрытомнасці знаходзілася маці. Яе перадалі брыгадзе хуткай медыцынскай дапамогі. Пасля агляду з папярэднім дыягназам атручвання прадуктамі гарэння жанчыну шпіталізавалі. У выніку пажару знішчана маёмасць у адным з жылых пакояў. Прычына здарэння высвятляецца. Папярэдняя версія – неасцярожнае абыходжанне з агнём пры курэнні.